Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Дыялогі пра культуру. Вітаю вас, шановныя слухачы. На студыі Навум Гальперович, за гукарэжысёрскім пультам Дар'я Сідаренко. І сёння мы дыялогі пра культуру вядзём з Павлам Яковлевичем Сухарукавым. Павел Яковлевич Сухарукаў, дырэктар, галоўны рэдактар выдавецкага дома «Звезда». Добрый день, Павел Яковлевич. Добрый день, Навум Яковлевич. Ну, пазнаёмлю наших слухачоў з вами больш, скажем так, падрабязна. Павел Яковлевич Сухарукаў у 1996 годзе скончыў Гродзенскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы, гісторык, выкладчык гісторыі сацыяльна-гуманітарных навук і англійскай мовы, журналіст, таму што вы ўзначальвалі газету «Гродзенская правда». І вось ужо з якога года вы узначальваеце? Уже больш за 3 гады. Уже больш за 3 гады, так што, ну, яшчэ можна сказаць, што малады кіраўнік. Ну, можна сказаць і так. Ну, Павел Яковлевич, я ведаю, мы з вами сустракаліся, і заўсёды прыемна з вами гаварыць. Я ведаю, што вы вельмі любіце Гродно, вельмі любіце свой край, і Масты, горад Масты, дзе вы скончылі сярэднюю школу номер 1, як вы сказалі, амаль 30 гадоў таму назад, так? Так, у наступным годзе ўжо 30 гадоў ўжо будзе, як мы скончылі разам з маімі аднакласнікамі гэту цудоўную школу. Зараз гэта гімназія номер 1 горада Масты. Ну, увогуле, Масты – гэта такі унікальны горад з такой назвай. Чаму менавіта Масты? Там што, Масты праз Нёман? Ну, розныя ёсць падыходы, чаму такую назву мае мой родны горад. Ну, зразумела, што Масты, я сам вырас на Нёмане. Гэта месца, дзе Зяльвянка ўпадае ў Нёман. І кажуць, адна з варыяцый назвы Масты, што калісьці па вясне, калі разліваўся Нёман разам з Зяльвянкай, прабачце, калі ласка, то жыхары, на вуліцах якіх была вада, перакідвалі мосцікі адзін да аднаго, каб хадзіць у госці, як неяк стасавацца адзін з адным. І таму гэта пайшла масткі, іх назвалі, а потым пайшла ў Масты. Магчыма, гэта не так, магчыма, але дзесь я чуў вось гэтую думку. Ну, зараз Масты невялікі раённы цэнтр, але ў ім самім і ў правых мастах, гэта недалёка ад такі пасёлак ад мастоў, 4 вялікіх масты, што для раённага цэнтра гэта дастаткова шмат. То есть Масты заўсёды асацыіраваліся з Нёманом і з мастамі, хіба што так. Ну, мне запомнілася, што вот такая доўгая вуліца цэнтральная, так? Так, гэта вуліца Савецкая, доўгая вуліца, так. Вось, калі магу я выкарыстаць ось такую магчымасць, вось вы казалі, што я скончыў Гродзенскі дзяржаўны універсітэт, а на гэтым тыдні Гродзенскаму дзяржаўнаму універсітэту 80 гадоў, юбілей. Ось, таму хачу павіншаваць свой альма-матэр з гэтым вялікім святам. Ну, это, конечно, мы таксама далучаемся. Шановныя слухачы, вы можете з нами камунікаваць праз СМС нумар 1029. І вось, калі слухаюць нас выпускнікі ці супрацоўнікі, ці студэнты Гродзенскага універсітэта, вот выпускнік ваш Павел Яковлевич Сухарукаў віншуе, і мы далучаемся да гэтых віншаванняў, так што і прымаем віншаванні на адрас Гродзенскага універсітэта. Я таксама люблю Гродно, я часто бываў там, у свой час у мяне там цёця жыла, і я усе свае школьныя канікулы праводзіў у Гродно, і акрамя Полацка гэта яшчэ другі горад, які я так вельмі люблю. Ну, Полацк, конечно, на першым месцы, бо полацкі малец я, але вот ад лірыкі, ад гэтай перайдзем да, скажем, вось размовы такой дзелавой, калі можна сказаць, выдавецкі дом «Звезда». Ну, падавец, я адразу скажу, уваходзяць туды перыядычныя выданні газета «Звезда», штотыднёвік літаратуры і мастацтва, літаратурна-мастацкія часопісы «Полымя», «Маладосць», «Нёман», «Бярозка», сатырычны часопіс «Вожык», экалагічны часопіс «Родная прырода», жаночы часопіс «Алеся», сеткавае выданне «Звезда Бай», «Бівай», правильно так сказаць назваць, а таксама кніжнае выдавецтва. Вот такая вялікая гаспадарка, так? Ну, калі быць дакладным трошки
трошкі застарэлыя у вас дадзеныя, ну, мякаць, часопіс «Бярозка» ўжо не выходзіць у выдавецкім доме «Звезда», он выходзіць у беларускім доме прэсы. Вось. Але да нас прыйшлі яшчэ два выданні. Гэта газета для суайчыннікаў за мяжой, гэта «Голас радзімы» і часопіс «Беларусь», які мы выдаем на 3 мовах: беларускай, англійскай і кітайскай. Таму зараз у выдавецкі дом «Звезда» уваходзяць 10 часопісаў і газет, 3 газеты, 7 часопісаў, а калі дадаць да гэтага яшчэ 2 дадаткі да газеты «Звезда», якія аформлены, зарэгістраваны ў Міністэрстве інфармацыі як выданні, то ў нас 12 сродкаў масавай інфармацыі і кніжнае выдавецтва. Ну вось у свой час я памятаю, калі вот гэта было арганізацыйнае пераўтварэнне, і калі часопісы, якія кожны з іх значыць меў свой юрыдычны адрас, меў свае, так сказаць, рахункі, вот у холдынг далучалі, то былі такія вот, значыць, самыя розныя размовы пра гэта. Як вы лічыце, вось гэта аб'яднанне у холдынг, вот яно апраўдала сябе? Ну, тут, канешне, я магу толькі суб'ектыўна разважаць на гэтую тэму, асабліва тое, што не я быў ініцыятарам і не я ствараў гэтую установу, але гэта абсалютна, я ў гэтым упэўнены, што гэта было правільнае рашэнне, бо вы добра ведаеце, з якімі праблемамі сутыкаемся мы зараз, выдаўцы друкаваных сродкаў масавай інфармацыі, у тым ліку кнігі падаюць тыражы па аб'ектыўных умовах, і каб захаваць, каб трымаць гэта ўсё ў адным нейкім кулаку ці па-іншаму і спрабаваць дапамагаць, цэнтралізаваць гэту дапамогу, гэта зручней, канешне, калі мы ўсе ў адным выдавецкім доме. Гэта не значыць, што я і мае супрацоўнікі неяк стрымліваюць развіццё гэтых часопісаў, маю на ўвазе перш за ўсё творчае развіццё. Не, у творчым плане все нашы выданні, яны незалежныя, і ніколі я не пайду на суперак пункту гледжання галоўным рэдактарам, бо кожнае выданне мае свайго галоўнага рэдактара, гэта зразумела. Таму эканамічна, арганізацыйна гэта было вельмі правільнае рашэнне. Я зараз не ведаю, захаваліся, гэта таксама, магчыма, мой суб'ектыўны пункт гледжання, але я не ўпэўнены, што захаваліся ў такім выглядзе нашы газеты і часопісы. Я маю на ўвазе перш за ўсё літаратурную перыёдыку, калі б яны былі у такім у сепаратным выглядзе. А зараз, калі яны ў адной арганізацыі, больш зручней дапамагаць, больш зручней нешта рабіць, рэагаваць на сучасныя выклікі, якіх шмат у сучаснай эканомікі і ў сучасным грамадстве. Ну вось я нагадаю нашим слухачам, што сённяшні мой суразмоўца дырэктар, галоўны рэдактар выдавецкага дома «Звезда». І вось Павел Яковлевич Сухаруков. Павел Яковлевич, скажите, ласка, вот, ну, все-таки газета «Звезда», старейшая газета у Беларусі, і выданні, скажем, такого літаратурна-мастацкага значення і літаратурна-мастацкай накіраванасці, гэта ўсё-такі крыху рознае. І журналісты, якія працуюць у «Звяздзе», і журналісты, якія працуюць у выданнях літаратурна-мастацкіх, іх праца крыху адрозніваецца. Там больш аператыўна, там больш, так сказаць, вот, сацыяльнага, а там літаратура. Як вот гэта спалучаецца, якім чынам гэта пад адным дахам спалучаецца? Мне здаецца, што дастаткова арганічна гэта все спалучаецца, бо мы павінны разумець, і гэта такая традыцыя, такім новамодным словом скажу, тренд заўсёды было «Звязды», сацыяльна-гуманітарнае, культурнае асветніцтва. Таму наша газета гэта, зразумела, на грамадска-палітычная, але з ухілам менавіта на культуралагічнае, сацыяльныя вось гэтыя праекты і аспекты. Плюс мы павінны разумець, што менавіта ў газеце «Звезда» выходзіць шмат
шмат гістарычных, культуралагічных, мастацкіх дадаткаў, жырандоля, Ігуменскі тракт і гэтак далей. Шмат конкурсаў маладых літаратараў праходзіць менавіта ў звяздзе. Таму гэта з пункту гледжання звязды дастаткова арганічная рэч. Але зразумела, я паўтарусь, што кожная рэдакцыя мае свой калектыў, пусть невялічкі, але калектыў. Зразумела, вы абсалютна правы у тым накірунку, што газета «Звезда» на штодзённая газета. І зразумела, праца ў штодзённай газеце, яна адрозніваецца ад працы напрыклад, у Ліме, які выходзіць раз на тыдзень, ці ў нашых часопісах, які раз на месяц. Але ніякіх спрэчак тут. І трэба адзначыць, што вось гэтая творчая калабарацыя, яна існуе менавіта ў выдавецкім доме. Гэта таксама вельмі зручна, бо заўсёды нейкія тэмы, якія мы асвятляем звяздзе, маю на ўвазе перш за ўсё літаратурныя, мастацкія нейкія рэчы, асвятляюцца журналістамі з часопісаў і з таго ж Ліма. Ось, напрыклад, экалагічная тэма ў газеце «Звезда», яна перахопліваецца і нам дапамагаюць у гэтым супрацоўнікі часопіса «Родная прырода» і гэтак далей. Такіх прыкладаў я магу прывесці шмат. Таму гэта не толькі перашкаджае нам працаваць, але наадварот, гэта надае нам вось гэтай аператыўнасці, вось гэтай экспертнай адзнакі, якой, магчыма, не хапае у журналістаў штодзённай газеты, бо нельга быць экспертам, прафесіяналам ва ўсім. А вось такое шырокае кола рознапланавых выданняў дапамагае нам быць актуальным на сучасным медыа. Дарэчы, ва ўсім свеце цяпер у развітых краінах вось такія холдынгі, такія буйныя карпорацыі, гэта з'ява абсалютна звычайная. Так, гэта такі агульнасусветны тренд. І гэта не проста нейкая творчая патрэба, а гэта эканамічная, перш за ўсё, патрэба, бо аптымізіраваць трэба, каб быць актуальным і мець камерцыйны нейкі поспех у сучасным медыа, зразумела. Ну вось сеткавае выданне «Звезда», .by, што гэта такое? Мы былі аднымі з першымі, якія зарэгістраваліся ў Міністэрстве інфармацыі пасля уступлення ў сілу новай рэдакцыі закона о сродках масавай інфармацыі. Мы зарэгістраваліся як сеткавае выданне і, зразумела, перш за ўсё, гэта наш сайт. Гэта наш сайт, які мы называем парталам, бо ён уключае ў сабе не толькі матэрыялы, нейкія журналісцкія даследаванні, журналісцкія матэрыялы менавіта журналістаў газеты «Звезда». Кожнае з нашых выданнях мае сваё нейкае месца. Таксама вельмі арганічна у партале знойдзена месца сайту і парталу «Сугучча». Гэта наш таксама праект, які тычыцца літаратурных стасункаў літаратараў краін Садружнасці незалежных дзяржаў. Таму гэта такі шырокафарматны, рознапланавы інтэрнэт-рэсурс, які мы называем інтэрнэт-парталам «Звезда.by». Ну і мы павінны разумець, што сучасныя падыходы да медыа, сучасныя падыходы да інфармацыі, яны дыктуюць нам і ўмовы існавання сеткавага выдання. І гэта перш за ўсё тычыць, што мы добра разумеем, у якім свеце і як у сучаснасці працаваць. Мы павінны разумець, што інтэрнэт-выданне павінна адрознівацца ад менавіта друкаваных версій. Гэта дазваляе нам быць больш перш за ўсё аператыўнымі, і інтэрнэт-прасторы няма такога паняцце як аб'ём. Там аб'ём можа быць розны. І тое, што не ўваходзіць, і тое, што не фармат для газеты, можна выкарыстоўваць вельмі эфектыўна менавіта на сайце. І у нас ёсць планы па таму, як у бліжэйшы час павялічыць колькасць менавіта арыгінальных матэрыялаў, якія не з'яўляюцца паўторам. І навогул зараз амаль што кожны матэрыял, які выходзіць у «Звяздзе», перад тым, як перайсці ў інтэрнэт, ці спачатку ён друкуецца ў інтэрнэце, ён мае зусім іншы выгляд, гэта тычыцца і загалоўку, і падзагалоўку, і аб'ёмам, і гэтак далей. Таму сеткавае выданне — гэта не паўтор, не нейкая люстэрка тых выданняў,
выдаўні, які ўваходзяць у выдавецкі дом «Звезда», гэта новая медыя, і менавіта гэта для будучыні, таму што, зразумела, толькі тое выданне, якое будзе зарэгістравана як сеткавае выданне, так, мае права існаваць як сродак масавай інфармацыі. І журналісты, якімі гэтых сеткавых выданнях могуць выконваць свае абавязкі менавіта як журналісты. Таму гэта вельмі зручна, і я ўпэўнены, тое рашэнне, якое было прынята і ў законе, і Міністэрствам інфармацыі, гэта справа будучыні і недалёкай, а літаральна вельмі блізкай. Дарэчы, вось нашы некаторыя чытачы, слухачы часам шукаюць матэрыял у газеце, і калі яны яго не знаходзяць і знаходзяць толькі на сайце, вот часам хаця не разумеюць, што на сайце часам гледачоў і чытачоў можа быць больш, чым у папяровым выданні. Зразумела, калі мы возьмем колькасць наведальнікаў сайта, праглядаў сторонак нашага сайта, ну гэта будуць вельмі сапаставімыя лічбы, а дынаміка, мы амаль што удвая больш кожны год павялічваем колькасць наведальнікаў сайта, праз пэўны час гэта будуць адрознівацца ў разы больш будзе наведальніка. Таму гэта такая тэндэнцыя, гэта такі тренд, і гэта вельмі добра, бо зараз існуе такая канкурэнцыя паміж тымі, хто друкуе свае матэрыялы ў інтэрнэт-выданні ці ў газеце. І гэта не тое, кажуць не аб тым, што тыя матэрыялы, які не патрэбныя ў газеце, яны друкуюцца толькі на сайце. Не. Гэта тэндэнцыя, гэта тренд сучасных медыа. Ну і вось можа журналіст, ваш журналіст, ужо пісаць матэрыял спецыяльна для інтэрнэт-выдання, для гэтага сеткавага выдання. Конечно. Вы ведаеце, вось шмат інтэрв'ю, вялікіх інтэрв'ю, калі мы бярэм з грамадскімі дзеячамі, з палітычнымі дзеячамі, беларускімі, не толькі беларускімі, з дзеячамі мастацтва, літаратуры, культуры, гэтак далей, то ў газету, фармат газеты не дазваляе ўсе думкі вось нашага інтэрв'юіравага друкаваць. А сайт дазваляе больш шырока паказваць гэтую постаць, гэты творчыя нейкія здабыткі гэтых людзей ці калектываў, то есть сайт даюць больш магчымасцей, чым друкаваная версія. Але пры вось такім разумным падыходзе яны могуць і павінны вельмі арганічна дапаўняць адзін аднаго. І ў гэтым няма ніякіх супярэчнасцей паміж вось гэтымі двума формамі інфармацыйнымі, вось гэтымі рэсурсамі. Ну, сёння гібридныя жанры журналістыкі, яны вот паўсюль развіваюцца. Вот мы гаворым у радыёстудыі, і нас можна паглядзець. Гэта ідзе, так сказаць, і відэатрансляцыя. І на вашым сайце таксама ёсць відэо, ёсць матэрыялы, звязаныя з асвятленнем прэс-канферэнцый, круглых сталоў і гэтак далей. Так, мы імкнемся тыя імпрэзы, мерапрыемствы, якія праводзім выдавецкім доме «Звезда», і не толькі рабіць нейкае відэа, і таксама шмат апытанак, калі вы знойдзеце, калі нашы журналісты выходзяць на вуліцы і пытаюць нашых жыхароў па тым или іншым пытанням. Вось, мае месца на нашым інтэрнэт-рэсурсе. Вось, зразумела, гэта не галоўны накірунак нашай дзейнасці, але мы спрабуем гэта рабіць, і тое, што шмат чаго нам удаецца, і менавіта асабліва тыя круглыя сталы, тыя мерапрыемствы, якія праходзяць менавіта ў выдавецкім доме «Звезда». Гэта вось галоўная мэта, вось гэта нашы інтэрнэт-відэарэдакцыі. І вось зараз таксама мы разам з Акадэміяй навук шэраг мерапрыемстваў, прысвечаных гісторыі станаўлення беларускай дзяржаўнасці, вось пачынаючы з вытоку праводзім, і таксама можна знайсці вось гэтыя круглыя сталы, пачуць нашых выдатных навукоўцаў. Гэта тычыцца развіцця беларускай археалогіі. Вось яшчэ не выйшаў у «Звездзе», на сайце вы не знойдзеце бліжэйшы круглы стол, ён уже праведзены, уже адпісаны. Гэта круглы стол, прысвечаны праблемам развіцця беларускай мовы. Гэта вельмі актуальна на сучасным этапе. І да канца года штомесяц мы будзем праводзіць вось такія маштабныя, глыбокія круглыя сталы, і чытайце «Звезду», глядзіце сайт «Звезда.by».
Ну што ж, я нагадаю нашим слухачам, што сёння мы гутарым з дырэктарам, галоўным рэдактарам выдавецкага дома «Звезда». І вось нашы слухачы крыху карэктуюць нашу гутарку, таму што я хацеў зараз пагаварыць пра часопісы, пра тое, пра вашы круглыя сталы, але мы пра гэта паспеем пагаварыць. Але вот нашага слухача Александра цікавіць выдавецкая дзейнасць выдавецкага дома «Звезда», гэта выданне кніжак у першую чаргу. І вось перш чым агучыць ягонае пытанне, я хачу, каб вы некалькі слоў сказалі пра тое, вот як «Звезда» займаецца кніжнымі навінкамі, кніжнымі выданнямі, як і колькі вы выдаеце кніг, якія кнігі вы выдаеце і гэтак далей. Ну, мы шмат гадоў таму стварылі кніжнае выдавецтва, і кожны год па-рознаму было па колькасці выданняў, але вось гэту планку 40-50 кніг у год мы, безумоўна, выдаем. І вось на кніжным кірмашу выставе, які вот зусім не так даўно скончылася, мы таксама прадстаўлялі нашы навінкі, было шмат аўтограф-сесій разам з аўтарамі нашых кніг, якія выходзілі ў выдавецкім доме «Звезда». Гэта кнігі, перш за ўсё, на беларускай мове, хаця мы трошкі выдаем і на рускай мове. Ось частка з іх падтрымліваецца міністэрствам інфармацыі, тое, што мы называем сацыяльная літаратура. Гэта мы шэраг кніг выдаем і для публічных бібліятэк, і для школьных бібліятэк. Шмат апошнім часам мы друкуем дзіцячай літаратуры на беларускай мове, бо гэта таксама праблема, што на рускай мове шмат дзіцячай літаратуры, але казкі. І з Расіі прыходзяць шмат. Ну, гэта зразумела, яна ў першую чаргу прыходзіць з Расіі. Ось. І мы бачым, што гэта вельмі добрая справа, бо зараз вось такое вельмі папулярнае навучэнне дзетак, перш за ўсё, роднай мове і культуры, і казкі, вершыкі, на дзіцячыя вершыкі. Яны вельмі цудоўна аформлены, і мы шмат працуем з нашымі беларускімі мастакамі, і са студэнтамі ў шэраг кніг нам робяць, ну, па заяўкі аўтару, зразумела, акадэмія мастацтваў, старшакурснікі і выпускнікі. Таму гэта такая таксама калабарацыя паміж рознымі прадстаўнікамі розных прафесій, але мэта якіх адна — несці беларускую культуру не толькі для дарослага чытача, але і для маленькага чытача, з якога потым вырасце дарослы чытач ужо на базе дзіцячай беларускай літаратуры, беларускамоўнай літаратуры. Так што вось гэта вось такая дзейнасць. Зразумела, у нас не вельмі вялікі, у адрозненне ад іншых выдавецтваў дзяржаўных і недзяржаўных, кніжны аддзел, але там сабраліся вельмі прафесійныя дзяўчаты, якія вельмі добра робяць сваю справу, і вынікі выставы кірмашу таксама паказалі, што мы знаходзімся на правільным накірунку па кнігавыданню. Ну вось, дарэчы, на міжнароднай кніжнай выставе вось у вас былі дыплом першай ступені за кнігі «Таямніцы Нясвіжскага замка», «Падарожжа ўглыб стагоддзяў» з Уладзіславам Сыракомлем і «Мая радзіма», так? Так, мы атрымалі 3 дыплома першай ступені за гэтыя 3 вельмі выдатныя кнігі. Таму гэта таксама кожны год мы атрымліваем узнагароды, і гэта гаворыць толькі пад адным, што мы высокаякасныя робім кнігі. Там, зразумела, не толькі тычыцца вось гэтай прэміі, наколькі я яе разумею, менавіта творчага зместа, менавіта зместа кнігі, але афармлення і менавіта правільнай падачы матэрыялаў. Таму нам вельмі прыемна, што не толькі нашы кнігі змястоўныя, але добра аформлены. Ну, по-моему, Павлавец у вас працаваў стала, так сказаць. Так. Гэта мастак, это недавно у яго была выстава, дарэчы, акварэляў, вельмі цікавая выстава. Вельмі добра, магчыма, таксама будзе рэклама, но вельмі добры альбом атрымаўся, які мы выдалі, гэта гаспадара Павлаўца. Ось, таму ён і звяздовец былы, таму вельмі прыемна працаваць не толькі з сябрамі, але і з калегамі, якія добра разумеюць, што такое выдаваць
выдаваць газеты і выдаваць кнігі, выдаваць часопісы. А дарэчы, як фарміруюцца планы выдавецкія, якім чынам хто адбірае, хто плануе, якім чынам плануецца выданне тых або іншых кніг? Зразумела, што мы не друкуем все тое, што прыходзіць, бо ёсць план, зразумела, але мы адкрытыя, наш выдавецкі дом адкрыты для прапаноў. Зараз вельмі зручна даслаць свой рукапіс, паглядзець, каб мы все палічылі, каб мои супрацоўнікі паглядзелі перспектывы, менавіта выданне ў выдавецкім доме «Звезда». Гэта не значыць, калі мы яго не надрукавалі, што яго не можа надрукаваць іншае дзяржаўнае ці прыватнае выдавецтва. Ёсць экспертная камісія, якая створана маім загадам, куды ваходзяць эксперты, якія могуць ацэньваць перспектыву выдання, а потым яго рэалізацыі менавіта ў кніжнай тарговлі ці ў іншых інтэрнэт. Мы шмат чаго робім у інтэрнэт-прасторы, рэкламуе і збывае сваю літаратуру. Таму вось, а калі будзе прынята рашэнне аб выданні, я падпішу гэты дакумент, і мы будзем працаваць з аўтарам. Менавіта мы не самі выдаем эту кнігу, бо каб атрымаць добры вынік, мы павінны разам работаць з аўтарам. І аўтары ідуць на сустрэч, мы выбіраем мастакоў, калі трэба афармленне менавіта мастацкае, і разам працуем на працягу месяца ці два, калі рыхтуем кнігу да выдання. Потым, зразумела, праводзіцца кампанія, работа па прэзентацыі гэтай кнігі разам з аўтарам, па бібліятэках, па вось гэтых месцах, якія прызначаны для правядзення вось гэтых прэзентацый. Дзесяткі прэзентацый на кожную кнігу звычайна мы праводзім разам з нашымі аўтарамі. І вось калі на складзе няма кніг, гэта для мяне, для кіраўніка арганізацыі гэта свята. Тады мы можам разважаць і размаўляць з аўтарам наконт выдання наступнай кнігі і гэтак далей. Вось, мы адкрыты для супрацоўніцтва, тэлефануйце, дасылайце свае рукапісы, і мы будзем іх разглядаць. Ну, вось Александр нам прыслаў СМС, і ён пытаецца, «Звезда» плануе выдаць нешта з твораў землячкі Павла Ларысы Геніюш. Ну, выходзілі ж кніжкі Ларысы Геніюш, «Неба дам Жнёмана», я яшчэ памятаю кніжкі, вот у яго такое пытанне. Ну, на гэты год мы не запланавалі выданне кнігі Ларысы Геніюш, так дакладна моя землячка. Ось, я сам, как у зале Мастоўскі, Зеленскі раён, навогул зусім недалёка ад мастоў. Ось, на гэты год нет, але мы, паўтарусь, гэта не значыць, што мы не можам выдаць адну з гэтых кніг. Ось. Но мне здаецца, што дастаткова кніг, но наступны год, ці магчыма ў гэтым годзе, гэта не праблема, калі ёсць такое жаданне ў чытачоў выдаць гэтую кнігу. Ну, і вось вернемся да тых пытанняў, якія я хацеў вам задаць. Гэта пытанне пра літаратурна-мастацкія часопісы. Сёння, ну, скажам, на той прасторы, пастсавецкай прасторы, па-рознаму жывуць гэтыя часопісы. І калі ў свой час такія папулярныя часопісы, як «Новы мір», «Знамя», там «Дружба народаў» мелі мільённыя тыражы, то сёння гэтыя тыражы складаюць, ну, літаральна, ну, дзесяткі разоў, так сказаць, меншыя. І, канешне, ёсць гэтыя праблемы і ў нашых літаратурна-мастацкіх часопісах. Як захаваць вот гэтую чытацкую увагу да часопісаў нашых, дзе публікуецца свежая літаратура, аператыўная, якая толькі вот недавно напісана, таму што спачатку заўсёды часопісны варыянт, а потым ужо кнігі выдаюць. Хаця цяпер у наш час можа быць і наадварот, у прынцыпе, але вот як пажываюць, як жывуць, як выжываюць, скажем так, літаратурна-мастацкія часопісы, якія ўваходзяць у выдавецкі дом «Звезда». Ну, перш за ўсё, вы вельмі правільна падкрэслілі гэтую тэндэнцыю. Мы не арыентуемся, але мы вывучаем гэты досвед нашых калег, асабліва расійскіх, і калі ўзяць тыражы на колькасць насельніцтва Расійскай Федэрацыі, то тыражы 2-3 тысячы экземпляраў, якія выходзяць расійскія часопісы,
как мы их называем, толстые литературные часописы, яны страцілі вось той уплыў на літаратурную суполку, на літаратуру, на грамадства і так далей. У нас таксама не вельмі вялікія тыражы, але, паўтарусь, для невялікай Беларусі я лічу, што гэта тыражы дастаткова. Тут праблема не ў тым, мякаш, наколькі мне падаецца, што скарачаюцца тыражы. Мне здаецца, што тут праблема больш глыбока ляжыць. У якасці літаратуры? Так, не, это не ў якасці літаратуры. Гэта вельмі суб'ектыўна, я тут не магу, я ж не літаратар, не магу аб гэтым разважаць. Я маю на ўвазе аб тым, што наша моладзь, перш за ўсё, яна, на жаль, як мне здаецца, перастае цікавіцца наогул літаратуры сур'ёзным жанрам. Ось, я як бацька 20гадовай дзяўчыны, для мяне гэта відавочна, і потокі інфармацыі, яны кожную пяцігодку падвайваюцца, то есть інфармацыі шмат, і патрабавальніку гэтай інфармацыі таксама нямала. Але якой інфармацыі? Вось тут мы разам з грамадскасцю, разам з дзяржаўнымі органамі павінны паразважаць. Тое, што не цікавіцца наша моладзь, вы пагадзіцеся, мне падаецца са мной, што літаратура, газеты гэта жанры больш для дарослага чытача, сярэдняга і старэйшага ўзросту. Хаця я вам скажу, што я ў 14 гадоў на сваіх выпісваў і юнасць, часопіс. Памятаеце, я калісьці раман газеты расійскай, гэта быў цуд, гэта было акно, мільённыя тыражы, і наша школьная бібліятэка, я знайшоў гэту падшыўку, я не вылазіў з гэтай бібліятэкі хіба месяц, пакуль што я хаця б не азнаёміўся з гэтым. А зараз, на жаль, нашы літаратурныя часопісы цяжка сустрэць у публічных бібліятэках, я не кажу пра школьныя бібліятэкі. І іншыя прыярытэты, магчыма, тут і нейкая эканамічная, фінансавая сітуацыя, але я упэўнены, што калі нашы часопісы, і не толькі нашы, я не кажу толькі пра свае выданні, будуць у кожнай бібліятэкі, калі кожны школьнік ці жыхар вёскі, дзе ёсць бібліятэка, можа азнаёміцца з сучаснай беларускай літаратуры, будзе іншы падыход да яе. Зразумела, вы абсалютна правы, што перад тым, як друкаваць тыя ж кнігі ў нашым выдавецтве, мы ўсе іх праводзім праз нашы літаратурныя часопісы. Якія ў нас часопісы? Полымя, легендарныя, так? Нёман, рускамоўны часопіс, калісьці меў тыражы 300 тысяч экземпляраў і был вельмі папулярны ад Владзівастоку да Калінінграда. Маркеса ўпершыню надрукавалі ў Нёмане. Вось калісьці я сустрэў свайго сябра, зараз ён працуе на высокай пасадзе, і ён казаў: Павел Яковлевич, ён кажа, што я калі служыў у арміі, малады чалавек, не так даўно, ён, можа, гадоў менш за 10 быў у арміі, і мяне выхавалі вашы часопісы. У арміі, у воінскай частцы был Нёман і Полымя. Ён казаў: я все чытаў ад першай да апошняй старонкі. То есть гэта не кажа пра якасць, што на нізкай беларускай літаратуры. Яна розная, але ўзровень все ж таки застаўся, я ў гэтым упэўнены. Вось, бо я сам чытаю все свае часопісы, і мне спадабаецца амаль все. Таму я думаю, што гэта проста такі тренд часу, што зараз пакуль што не вельмі вялікі інтарэс да літаратуры, да чытання навогул. Я ўпэўнены, праз пэўны час гэта сітуацыя зменіцца, і нашы часопісы у тым или іншым выглядзе будуць больш затрабавальныя. Калі гаварыць пра часопісы Полымя, Нёман, яны, конечно, традыцыйныя. Гэта, скажем так, напэўна, самая высокая літаратура на сённяшні дзень там друкуецца. Для мяне заўсёды высокая адзнака надрукавацца у Полымі, надрукавацца ў Нёмане, калі пераклад маіх твораў там ёсць. Гэта, як прызнанне, гэта высокая адзнака якасці. А вось маладосць, ён зараз часопіс, які быў, скажем так сказаць, у шэрагу іншых часопісаў, такіх літаратурна-мастацкіх, і там друкаваўся Быкаў у свой час, там друкаваліся іншыя нашы творцы. І увогуле, калі гаварыць па шчырасці,
ну, не прыйшлося, так сказать, у гэтым нумары поламі надрукавацца. Можна было ў маладосці надрукавацца. Но сёння маладосць взяла, так сказать, іншы накірунак. Яна взяла вот такі інтэрактыўны накірунак работы з маладымі літаратарамі, не толькі літаратары. Так, шмат праектаў, які тычацца не толькі працы з маладымі аўтарамі, але вось тое, што мы разам з БДУ, з філфакам робім вось гэты цудоўны праект рэанімацыя, гэта спроба, перш за ўсё, маладых аўтараў асэнсаваць постаці грамадскіх, палітычных дзеячоў прошлых стагоддзяў і ў літаратурнай форме гэта падаць. Гэта тут вось розныя жанры перасякаюцца, і гістарычны жанр, гістарычнай літаратуры, і менавіта самой літаратуры. І ў гэтым годзе ўжо 2 разы мы рабілі маладосцю, лепшыя друкуюцца, зразумела, у часопісе «Маладосць». Гэта цудоўныя літаратурныя творы маладых аўтараў. І калі вось у час выставы Кірмаша ў гэтым годзе мы ўзнагароджвалі разам з кіраўніцтвам філалагічнага факультэта і мецэнатамі, якія дапамагаюць праводзіць гэты конкурс, поўны зал не толькі аўтараў, якія прыехалі амаль з кожнага кутка нашай Беларусі, але і грамадскасць, і журналісты, і тыя, хто цікавяцца гэтым конкурсам, вось гэтымі асобамі, пра якіх пісалі нашы маладыя літаратары. Вельмі прыемна гэта бачыць. Шмат іншых асветніцкіх праектаў у часопісе «Маладосць». Ён стаў больш такім публіцыстычным, літаратурна-публіцыстычным часопісам. Ёсць шэраг Што не зусім падабаецца некаторым літаратарам. Гэта зразумела, але мы павінны разумець, і колькі маладых, перш за ўсё, там зразумела, гэты цэнз да 35 гадоў, ён такім носіць умоўны выгляд, умоўны характар, але гэта часопіс для маладых людзей, якія неабыякавыя да сучаснасці, і ў тым і іншым выглядзе хочуць аб гэтым сказаць. Магчыма, хтосьці скажа, што гэта не літаратура. А па мне, калі я чытаю гэты часопіс, мне вельмі прыемна, што столькі маладых людзей, неабыякавых да тых працэсаў, якія адбываюцца ў Беларусі. Гэта тычыцца беларускай мовы, вось беларускай культуры, прапагандзе і распаўсюджанні яе. Вось гэта галоўнае. Магчыма, хтосьці з масцітых літаратараў скажа, што гэта не сур'ёзная літаратура. Але для мяне, паўтарусь, і хто я, перш за ўсё, я з'яўляюся грамадзянінам, а потым дырэктарам. Гэта вельмі прыемна, што такая моладзь існуе і яе шмат. Гэта добра. Ну вось, дарэчы, я таксама упадабаў гэты конкурс, таму што самае галоўнае, што маладыя людзі пішуць біяграфіі, мастацкія біяграфіі класікаў. То есть вяртанне, ўсё-такі яны не без адрыву ад таго, што вось літаратура толькі нарадзілася разам з намі. І толькі мы нарадзілі гэтую літаратуру. А калі пісаць мастацкія творы пра такіх пісьменнікаў 19 стагоддзя, як Франц Савіч, Уладзіслаў Сыракомля, Дунін Марцінкевіч, вось гэта, канешне, прыцягвае моладзь і дае ім магчымасць ведаць сваіх папярэднікаў, тое, што вельмі важна. Так, гэта вельмі важна, і я ўжо яшчэ раз паўтаруся, бо не проста мець вось гэты талент да літаратуры, але гэта трэба перачытаць, вось калі ты пішаш пра Дуніна Марцінкевіча, трэба перачытаць яго усяго, каб зразумець, што ён адчуваў, калі пісаў гэтыя творы. Трэба пакапацца ў яго жыцці, я маю на ўвазе ў добрым сэнсе гэтага слова, пачытаць літаратуру. То есть гэта такі сплаў менавіта розных жанраў, а ў выніку атрымліваюцца цудоўныя літаратуры творы. Гэта кажа аб тым, што мы дапамагаем рыхтавацца тым маладым аўтарам, якія выберуць, магчыма, ў будучыні вось гэты літаратурны шлях, сур'ёзна падыходзіць да літаратуры менавіта калі ты яшчэ малады, бо потым амаль што не мае шанса нешта зрабіць вось менавіта. А зараз, калі яны робяць гэтую справу сур'ёзна ўжо ў маладыя гады, то потым ёсць упэўненасць, што яны будуць сур'ёзна адносіцца да гэтай справы і ў будучыні. І менавіта часопіс «Маладосць» на
навучае пісаць. Калі вы откроеце часопіс, то там ёсць парады масцітых літаратараў, як правильно падыходзіць да таго іншага жанра, як правильно падыходзіць да працы. То есть гэта такі таксама і эмпірычны шлях педагогіка у тым или іным выпадку. То есть гэта часопіс не толькі літаратурны, но і аб літаратуры, як рабіць літаратуру і публіцыстыку. Таму гэта такі, на мой погляд, вельмі сучасны наш прадукт. Ну, ось я слухаю, з яким ви, так сказати, захапленнем говорите про гэта, і кажу, што, напэўна, гэта яшчэ звязана з тым, што маладзёжную тэматыку вы добра ведаеце. Вы працавалі ў маладзёжных арганізацыях. Так, хацелася б гэта верыць, што я яшчэ, не гледзячы на даволі сталы ўжо ўзрост, адышоў ад моладзі. Тыя, хто працаваў з моладзю ў маладзёжных арганізацыях, структурах, добра, кожны вам скажа, што моладзь у нас вельмі цудоўная, яна розная і, магчыма, незразумелая для больш сталага пакалення, але яна вельмі таленавітая, і самае галоўнае, што яна неабыякавая. Да, іх з німі можна пагаджацца, можна з німі дыскусаваць на кожным этапе, на кожны дзень, кожны час, але тое, што неабыякавае і ў яе ёсць свой погляд на жыццё, гэта ж вельмі цудоўна, бо Беларусь, будучыня Беларусь заўтрашняга дня будуць будаваць менавіта сённяшняя моладзь, і якой яна ёсць, мне вельмі прыемна адчуваць, што перспектывы ёсць у нашай краіны менавіта праз асэнсаванне, якая ў нас сучасная моладзь. Ну вось мы пачалі з малой радзімы, з вашай малой радзімы, а ўвогуле краязнаўчай работай, увагі да малой радзімы, ну, з'яўляецца і дзейнасць вашай арганізацыі, вашага буйнога холдинга «Звезда», тому что вы з'являетеся одними з организаторами, супрацоўнікаў, сузаснавальнікамі самых розных краязнаўчых акцый, так? Ну, гэта мне хочется падзякаваць. Хацела б сказаць, што гэта 100% так, што мы ініцыятары. Тут мы хутчэй дапамагаем нашай цудоўнай арганізацыі Беларускаму фонду культуры, якая эта арганізацыя являецца завадатарам усіх гэтых краязнаўчых праектаў, ён не адзін, не два. Мы тут дапамагаем, асвятляем і з'яўляемся інфармацыйнымі партнёрамі, шмат пра гэта пішам, і шэраг круглых сталоў і праектаў менавіта па краязнаўству мы разам рабілі. Тут шэраг арганізацый, якія дапамагаюць адзін іншы, но галоўным з'яўляецца фонд культуры, а мы дапамагаем так, бо, як уже сказаў, вось гістарычная, гуманітарная, сацыяльная накірунак менавіта газеты «Звезда» выдавецкага дома, хто ж яшчэ будзе рабіць гэту працу, акрамя нас. Таму вось гэта калабарацыя, супрацоўніцтва з фондам культуры, яна вельмі карысна, вельмі прыемна, бо цудоўныя людзі працуюць, вы добра іх ведаеце, ну, як там, і дакрануцца да вось гэтага пласта гісторыі вельмі цікава, і я ўпэўнены, як чалавек правінцыял, які вырас у невялічкім горадзе, менавіта вось крыніцы Беларусі, крыніцы гісторыі, культуры Беларусі, вось менавіта ў рэгіёнах таксама яны ёсць, і кожны мінчанін, я скажу пра сабе, што шукаю хаця б аднаго знайсці мінчука или мінчаніна ў 4-м пакаленні. У 3-м ужо знайшоў. Ось першае, у асноўным другое пакаленне. Гэта зразумела з гісторыяй звязанай з вайной, што шмат загінула мінчан, але все мы сталічныя зараз людзі, гэта тыя, хто выраслі на малой радзіме, і я вельмі шаную сваю малую радзіму, вельмі бывае там часта, і ў сваёй роднай школе, і з моладзю выступае перад моладзю, і на некалькі разоў быў на сваім родным прадпрыемстве, на которое працавала вся моя сям'я Мастаў дрэў, і я, калі вучыўся ў універсітэце, некалькі гадоў у летні перыяд працаваў там, мама меня, сказать, спрабавала прыстроіць на гэты завод, і я там працаваў разнарабочым, але гэта быў першы мой досвед менавіта такі фізічнай працы і заробленага рубля. Таму гэта мае крыніцы маей сям'і. Вось таму менавіта адтуль вось краязнаў, а тыя людзі, хто займаецца краязнаўствам, хто расказвае
расказвае пра сваю вёску, пра таго чалавека, якога, магчыма, невядома вельмі шырока у нашай краіне, але для таго ж раёна ці таго мястэчка гэта вельмі сур'ёзная асоба. І з той любов'ю, якія пішуць вось гэтай краязнаўчай працы, праекты, які мы разам робім гэты праект з фондам культуры, яны нам кажуць, што ў добрых руках вось гэты накірунак работы. Ну что ж, вось я яшчэ хацеў пагаварыць пра многае што. Я думаю, што гэта гаворыць пра тое, што мы яшчэ сустрэнемся. Я толькі нагадаю, калі вы сказалі, што вы далучыліся да фізічнай працы, што вы яшчэ кандыдат у майстры спорта. Але не подтверждены. Ну что ж, но первый разряд у меня был докладный. Ну что ж, я вымушаны завершыць нашу гаворку, бо час нас заканчивается. Я нагадаю нашим слухачам, што сённяшнім гостем быў Павел Яковлевич Сухарукаў, дырэктар, галоўны рэдактар выдавецкага дома «Звязда». За гукарэжысёрскім пультам працавала Дар'я Сидоренко, а вёў праграму Навум Гальперовіч. Усяго найлепшага, да пабачэння.